Прыбярэжныя зоны гэта сапраўды вельмі важная тэрыторыя для жыцця. І таму з'яўляюцца такія сервісы і праграмы. Пачнём, мусіць, з самых вядомых. Напрыклад, першы праект CoastSnap, у перакладзе з англійскага «Здымак узбярэжжа», пачаўся калісьці з Аўстраліі. А зараз гэта міжнародная праграма з рэгіянальнымі праектамі і ў Еўропе, і ў Паўднёвай, і ў Паўночнай Амерыцы, і нават і ў Азіі. І ў аснове ляжыць простая падстаўка для тэлефона, якая устанаўліваецца з відам на пляж у лёгкадаступным месцы. І наведвальнік пляжу можа пакласці свой тэлефон на падстаўку, зрабіць фотаздымак і падзяліцца ў цэнтралізаванай базе дадзеных праз бясплатнае прыкладанне CoastSnap або сацыяльнай сеткі, выкарыстоўваючы QR-код і хэштэг унікальны для кожнай станцыі. І вось гэтыя фота, яны фіксуюць змены берагавой лініі з часам, напрыклад, эрозію, сезонныя змены. І на аснове тысяч фота навукоўцы атрымоўваюць карціну, якую раней маглі б сабраць, мабыць, толькі з дапамогай дарагіх спадарожнікаў або вельмі працяглых экспедыцый.